На зло захаду тавары забароняць. Урад Романа Галоўчынкі пайшоў расійскім шляхам і анансаваў эмбарга на пэўныя тавары дзяржаваў, якія ўвялі санкцыі адносна рэжыму Лукашэнкі. Што канкрэтна забароніць купляць беларусам, пакуль не кажуць. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. Пачынаем аб'ектыў. Зачыстка спецыялістаў з палітычных прычынаў. Зараз пачалася асабліва моцная хваля звальненняў медыкаў. Не ведаем, з чым гэта звязана, але магчыма з рэферэндумам, які будзе. Суды над блогерамі і журналістамі. Это, конечно, частка больш шырокага наступу, які пачаўся ў 2020 годзе, калі улады публічна прызналі, што вось яны прайгралі інфармацыйную вайну. Больш падаткаў для беларусаў. Надо смотреть, чтобы это не было двойного налогообложения по НДСу, и которое, соответственно, приведет к значительному удорожанию. Мінуў месяц, як на кантрольна-следчай паласе беларуска-польскай мяжы паўстаў першы вялікі лагер мігрантаў. За гэты час адбыліся і спробы штурму мяжы, і эвакуацыйныя рэйсы ў Ірак. Цяпер выпадкаў прарыву мяжы меней. 35 за апошнія сотні зафіксавалі польскія памежныя службы. Узмоцненыя патрулі, аднак, накіруюць на берагі рэчак. Нашыя суседзі рыхтуюцца да магчымага прарыву мігрантаў па лёдзе, калі вада замерзне. На беразе Буга ды іншых памежных рэчак з польскага боку будуюць часовыя агароджы. На дапамогу польскім памежнікам і вайскоўцам прыбылі эстонскія салдаты, інжынеры скаўцкага батальёну ды інжынеры-рэзервісты пяхотных брыгадаў. Як бачым, на балоцістай лясной мясцовасці польскім вайскоўцам дапамагаюць конныя патрулі войскаў тэрытарыяльнай абароны. Памежная служба паведамляе пра новыя ўзброеныя правакацыі беларускіх вайскоўцаў і спецслужбаў. У раёне Нараўкі яны кідалі з аўтамабіля шумавыя гранаты. Як стала вядома Белсату, сёння з памежнага пераходу Брузгі аўтобусамі вывозілі мігрантаў у Менск, каб вярнуць іх авіярэйсам у сталіцу Сірыі. Апроч Дамаску, мігрантаў арганізавана прывозілі ў Беларусь з Багдаду і Эрбілю, сталіцы аўтаномнага Курдыстану ў складзе Іраку. І цяпер з Эрбілю з намі на жывой сувязі наш карэспандэнт Сергей Падсасонны. Сергей, вітаю, ці ўдалося табе паразмаўляць з тымі, хто вярнуўся ў Курдыстан з Менску, і што гэтыя людзі кажуць пра спробу масава трапіць у Еўразвяз праз Беларусь? Вітаю, Ярослав, вітаю, гаспадарства. Сапраўды, гэта самыя галоўныя сведчанні, і такіх сведчанняў мноства. Сёння акурат мы сустрэліся з такімі сведкамі, якія былі дэпартаваныя з Беларусі, вярнуліся ў Эрбіль. Гэта два браты. Аднаму 16 гадоў, другому 24, і яны распавядалі пра усе жорсткасці, з якімі сутыкнуліся ўжо ў Беларусі. Гаворка, вось ты, Ярослав, узгадваў пра тое, што рэкі хутка будуць замярзаць, і па гэтаму трэба ўзмоцненая іх ахова. А гэтыя хлопцы распавядалі пра тое, што гэтак званыя беларускія сілавікі кідалі іх у ваду, каб яны пераплывалі раку, таксама змушалі да перакрочвання польскай мяжы. Пры гэтым моцна збівалі. Гаварылі пра тое, што адна з жанчынаў стаяла на каленях, прасіла гэтых людзей у форме беларусаў, гэтак званых беларускіх сілавікоў, не кідаць у ваду ейнае малое дзіця. Яна казала, што гатова цалаваць іхныя боты, каб толькі яны гэтага не рабілі. Таксама ёсць сведчанні пра тое, што ва ўсім гэтым замяшаныя вялізныя грошы, таксама на афіцыйным узроўні. Перадусім, тут гаворка ідзе нават пра візы. Візы усе гэтыя мігранты фактычна атрымлівалі турыстычныя, прычым таксама мы маем гэтыя дакументы, з якімі з намі падзяліліся гэтыя людзі, якія вярнуліся з Беларусі. Візы ў пашпартах сапраўды выдадзеныя ў беларускіх амбасадах, і па гэтаму тут ніяк не атрымаецца ухіліцца. Ёсць таксама рахункі з беларускіх гатэляў з канкрэтнымі назвамі, ёсць таксама квіткі на самалёты Белавіі. Менавіта гэтымі рэйсамі яны прыляталі
у Менск. Па гэтаму усе гэтыя гісторыі гучаць даволі балюча і брутальна, і, безумоўна, усе іх мы збіраем на месцы, выслухоўваем, і гэта сапраўды эксклюзіўныя сведчанні, якія вельмі хутка з'явяцца ў нашым эфіры на Белсаце. Ярослаў. Дзякуй, Сергей. Будзем чакаць тваіх рэпартажаў з Эрбілю, з Курдыстану. Гэта поўнач Іраку. Дзякуй вялікі. Сергей Пацасонны быў з намі на сувязі. А мы працягваем. Украіна, Польшча і Літва асудзілі крызіс з масавай нелегальнай міграцыяй як штучна створаны інструмент рэжыму Лукашэнкі. У межах 11-й парламенцкай асамблеі ў Варшаве дзяржавы падпісалі рэзалюцыю з патрабаваннем спыніць эскалацыю на мяжы і заклікам увесці трансатлантычныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Мы падрыхтавалі сёння дакумент, дзе кажам пра праблемы, з якімі сутыкаецца наш рэгіён. Не ўпершыню мы узгадваем гібрыдныя атакі Расіі і Беларусі, але ўпершыню на такім высокім узроўні заклікаем Еўрапейскі суд асудзіць Лукашэнку. Мы не прадбачылі, што будзем вымушаныя ствараць рэзалюцыю ў такія складаныя часы, калі ўзніклі пагрозы на беларуска-польскай і беларуска-літоўскай мяжы, дзе беларускі дыктатар жудасным чынам выкарыстоўвае нявінных людзей у гібрыднай вайне супраць еўразвязу. Александр Лукашенко паставіў яшчэ больш сілавікоў на дзяржаўныя пасады. Кіраваць раённымі і абласнымі выканкамамі прызначылі працаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў. Пры гэтым чыноўнікаў чамусьці мусіць кантраляваць КДБ. Никакой оппозиции в Беларуси из числа беглых быть не может. Сбежал, там и сиди. Удалось тебе вернуться и как-то сюда устроиться в общество, не во власть. У них главная цель сейчас – протащить своих во власть. Я не скажу, что мы уже вычистили всех там. Я не скажу. Вам еще придется присмотреться к этим людям. Лукашенко патлумачыў свой светапогляд. Калі б летась у выніку пратэстаў апазіцыя хоць на сотні прыйшла да ўлады, то, цытата, тут бы ўжо блок НАТО стаяў каля Смаленску. А сам жа Лукашенко, цытата, наеўся канстытуцыяў, улады і ўсяго іншага. Таму цяпер ён нібыта хоча, каб улада не была ў адных руках, таму і ўводзіць змены ў канстытуцыю. КДБ загадвае звальняць, чыноўнікі спяшаюцца выканаць. Кіраўнікі дзяржаўных установаў ды прадпрыемстваў звальняюць з працы, масава звальняюць з працы медыкаў, настаўнікаў, кваліфікаваных работнікаў, але не за прафесійныя здольнасці, а паводле чорных спісаў, дасланых спецслужбамі вернымі Лукашэнку. Пытанне, хто ж будзе працу рабіць? У рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр анкалогіі і медычнай радыялогіі прыйшлі спісы на звальненне. Як паведамляе тэлеграм-канал «Белыя халаты», сярод кандыдатаў трое рэдкіх і вельмі запатрабаваных спецыялістаў – лекараў рэнтгенадыягностыкі. А ў Мазырскай раённай больніцы чарговы план звальненняў на 23 специалисты. Из-за того, что в Мозырской больнице увольняется такое количество людей, они раньше делали некоторые операции онкологические, которые, раки, а сейчас некому делать, они отправляют их в Гомель. В Гомеле большая очередь, потому что они просто физически по масштабам не справляются и так далее. Это везде. Это все сказывается на народе. Каб сабраць інфармацыю пра масавае звальненне сярод медыкаў, фонд медычнай салідарнасці стварыў адмысловую онлайн-анкету. На сённяшні дзень яе запоўнілі каля 70 чалавек. Зараз пачалася, можна так сказаць, нейкая асабліва моцная хваля звальнення ў медыкаў. Не ведаем, з чым гэта звязана, але магчыма з рэферэндумам, які будзе, альбо з нейкім жаданнем пакараць тых медыкаў, якія выказвалі сваю пазіцыю. Пакараць улады жадаюць не толькі медыкаў, але і настаўнікаў, працаўнікоў дзіцячых садкоў ды іншых дзяржаўных установаў і прадпрыемстваў. Не будем Дылевского поддерживать, не будем забастовку объявлять. Подождем, подготовимся. Подготовились. До 1 января с Азота больше 100 человек увольняют. Просто пачками. Паводле інфармацыі кіраўніка беларускага аб'яднання рабочых Сергея Дылеўскага, на кожнае буйное прадпрыемства прыйшоў загад звольніць ад 70 до 250 працаўнікоў. У само аб'яднанне па дапамогу ўжо звярнулася каля 300 особаў. Может быть, это попытка как-то сгладить это сопротивленческое настроение, перед референдумом, но оно никаких результатов не принесет, кроме как еще большей ненависти белорусского народа к диктатору. Пасля звальнення паводле чорных спісаў знайсці новую працу будзе вельмі складана, асабліва ў малых гарадах, папярэджвае намеснік старшыні незалежнага прафсаюзу РЭП Геннадзь Федыніч. Я лічу, що ті тисячі, які зараз звольнені,
ім вельмі цяжка будзе уладкавацца на іншую працу, тому што у Беларусі працуе тэлефоннае права. І зараз патрабуюць характарыстыку з мінулага места працы. Больш за тое, пасля звальнення працаўнік можа трапіць у новы спіс дармаедаў, а гэта ўжо пагражае значным ростам тарыфаў на камунальныя паслугі. Если мы не будем отстаивать свои права путем забастовки, путем бойкотирования производственного процесса, путем требования соблюдения наших прав, да, мы не сможем отстаивать своих соратников, своих людей, своих сотрудников на этих госпредприятиях. Прадстаўнікі ўсіх трох аб'яднанняў раяць не пісаць заяву аб звальненні паводле ўласнага жадання ці паводле пагаднення бакоў, праяўляць салідарнасць з калегамі, якія ўжо трапілі ў чорныя спісы, і звяртацца па дапамогу ў незалежныя прафсаюзы ды аб'яднанні. Антон Каменскі, Белсат. Сёння стала вядома, што наша калега Ірына Слаўнікава цяпер падазраваная ў крымінальнай справе, і цяпер яна ў следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага ў сталіцы. Да гэтага яна была пад адміністратыўным арыштам, бо рэпрэсіі працягваюцца. Таксама актывістка грамадскага аб'яднання «Звяно» Юлія Семенченка, арыштаваная на 14 дзён, нібыта за дробнае хуліганства. Юлію яшчэ ў пятніцу затрымалі працаўнікі ГУБАЗік, галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Нібыта, каб узяць паказанні сведкі. Аднак, калі затрыманая адмовілася сведчыць без адваката, яе адвезлі ў аддзяленне міліцыі, склалі пратакол, быццам бы яна сама туды прыйшла, мацюкалася, крычала. Пра гэтыя ды іншыя суды ў аглядзе Валерыя Руселіка. Суд над блогерам Эдуардам Пальчысам, які распачаўся сёння ў Менскім гарадскім судзе, меўся быць адкрыты. Аднак пасля таго, як палітвязень, якога абвінавачваюць адразу паводле 4 крымінальных артыкулаў і якому пагражае да 12 гадоў зняволення, заявіў адвод суду і адмовіўся ўставаць, суддзя Пётр Арлоў зрабіў працэс закрытым. Ходатайніцтвы, якія заяўляла адвакатка наша, адвакатка Эдзіка, выглядалі так, што яна ўстае, у яе такія на некалькі сторонок тэкст напісаны, вось яна спасылаецца на такія-то законы, на Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, на міжнародныя нормы. Уся гэтая прамова займае там пэўны час, а потым устае прокурор, у 2-3 сказах заяўляе сваё «не», і суд удаляецца для савешчання, потым вяртаецца і займае старану прокурора. Адкрытым меўся быць і працэс над былым студэнтам БДУ з горадні Арцёмам Баярскім, якога, як і Пальчыса, вінавацяць у адміністраванні тэлеграм-каналу. Гаворка пра канал «Мая краіна Беларусь» і арганізацыі беспарадкаў. У выніку выступу палітвязня з апошнім словам не змаглі пачуць нават ягоныя бацькі. Первоначально заседание было открытым. И просто прокурор потом сказала, что вот, мол, так и так. В деле присутствуют данные, касающиеся интимной жизни подсудимого, поэтому потребовалось сделать заседания закрытыми. А вось як, хто, дзе і калі судзіў фрылансера «Радыё Свабода» Андрэя Кузнечыка, дакладна невядома. Ён мусіў выйсці яшчэ напярэдадні пасля 10 сотняў арышту, нібыта за дробнае хуліганства. Сёння ў міліцыі сям'і Кузнечыка пацвердзілі, што ён па-ранейшаму застаецца ў изалятары на Акрэсціна. І сёння ж стала вядома пра чарговыя 10 сотняў для свабодаўца. Зноўку ж нібыта за дробнае хуліганства. Нагадаем, у вечар затрымання Андрэя Кузнечыка быў узламаны тэлеграм-канал «Радыё Свабода». Это, конечно, частка больш шырокага наступу, які пачаўся ў 2020 годзе, калі улады публічна прызналі, што вось яны прайгралі інфармацыйную вайну. Якая это была вайна? Это была не вайна, это была просто нормальная, звычайная журналістыка. Просто журналістыка, якая паведамляе навіны, робіць іх аналіз, дае людзям слова. Чарговыя 13 сотняў атрымаў сёння і заснавальнік Сымбальбай Павал Белавус. За што невядома. Як дакладна не была вядомая дагэтуль прычына папярэдніх 15 сотняў арышту, пасля якіх Белавус гэтак і не выйшаў на волю. Сёння ж сайт Рэформбай апублікаваў сведчанні мужчыны, які некалькі дзён сядзеў у адной камеры з актывістам і пацвердзіў журналістам, што першы тэрмін Белавусу далі нібыта за несанкцыянаванае пікетаванне татуіроўкай на запясці у выглядзе маленькага бела-чырвона-белага сцяга. Валер Руселік, Белсат.
Ну, вось хто будзе карміць весь гэты рэпрэсіўны апарат? Грамадзяне. Беларусы будуць плаціць больш падаткаў, самых розных. Напрыклад, 50 рублёў за кватэру – гэта гадавы падатак на нерухомасць. Падвышаюць стаўкі адзінага падатку для прадпрымальнікаў, уводзяць новы падатак для замежных інтэрнэт-крамаў. А што яшчэ, распавядзе Юлія Цельпук. Пакупкі праз інтэрнэт падчас пандэміі яшчэ больш замацаваліся сярод беларусаў. Яны складаюць 6% у агульным абароце краіны. Алиэкспрэс, Озон, Wildberries мусяць плаціць падатак на дададзеную вартасць, лічаць у Менску. Надо смотреть, чтобы это не было двойного налогообложения по НДСу, и которое, соответственно, приведет к значительному дорожанию товара. Да? Змены ў падатковым кодексе закрануць і айчынны бізнес. Сёння ў Беларусі 270 тысячаў індывідуальных прадпрымальнікаў, 96 тысячаў мікрапрадпрыемстваў, 45 тысячаў самазанятых, 40 тысяч рамеснікаў ды 3 тысячы гаспадароў аграсядзібаў. У 22-м годзе толькі частка ІП будуць працаваць паводле спрошчанай сістэмы падаткаабкладання з аплатаю 6% ад выручкі. У 2023 годзе ўсіх чакае 18% падаходнага падатку. Альтэрнатыва зарэгістравацца як мікрабізнес, калі маеш вытворчасць. Гандляры ж хутчэй зарэгіструюцца як самазанятыя, без права наймаць працаўнікоў, мяркуе эканаміст. Им это незручно и невыгодно. Им прасцей заставацца вось гэтымі прадпрымальнікамі. Ну, а калі ім нехта там дапамагае, іх трэба будзе пераводзіць у шэрую зону. Галоўная задача зараз усё ж таки не ў тым, каб ліквідаваць эту шэрую зону як такую, а просто сабраць, як кажуць, з міру па ніткі грошы, дзе толькі можна. Леў Марголін дапускае, што ў 2022 годзе рэжыму ўдасца сабраць з ІП адно на $20 мільёнаў больш. Але што будзе ў годзе 2023 – вялікая загадка. Перафарматаванне кодексу таксама не вяжацца з інтэграцыйнымі планамі Менску і Масквы па збліжэнні заканадаўстваў. Стаўленне да прадпрымальнікаў у Расіі больш ліберальнае. Во ўсіх краінах з гэтымі індывідуальнымі прадпрымальнікамі ніхто не звязваецца, бо зразумела, што яны самі сябе кормяць, у дзяржавы нічога не просяць, а іншы раз яшчэ і некалькі працоўных месцаў ствараюць. Быць у наступным годзе і падатку на нерухомасць. Гаворка пра прыватызаваныя кватэры, якіх у Беларусі 95%. У праграме АТН «Вопрос номер 1» намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашенко заявіў. Поэтому налог будет небольшим, будут льготные категории, которые сохранятся, его не будут платить ни пенсионеры, ни многодетные, ни инвалиды, ни другие социально уязвимые категории. Для остальных это будет ставка от 20 до 50 рублей в год. Пакуль не ведаем памеру, але ўвядуць таксама падатак на даўгабуд. Дзяржава тлумачыць, што гэта такі стымул распачаць будоўлю на ўчастку ў першыя 3 гады. Змены ў якіх падатках закрануць нашых гледачоў, мы запыталіся праз свой тэлеграм-канал. У нас не падаткі, а даніна. Адпрацоўваць заплачаныя намі грошы ніхто не хоча. Пяюць як мантру. Вы павінныя дзяржаве. За што менавіта? Калі я маю плаціць, то і вы давайце справаздачы, якія я магу праверыць. Без пагрозы трапіць на акрэсціна. Да падатку з кватэраў не маю эмоцыяў. Людзі, якія жывуць у прыватных дамах, заўжды плацілі гэты падатак. Чаму кватэры не плоцяць? Ужо не ведаюць, што прыдумаць, каб праўдападобна выглядала і нібыта законна аджаць кватэру ў тых, хто з'ехаў. Іншыя не хочуць чуць пра новыя падаткі на фоне зніжэння даходаў, якое бачым і ў афіцыйнай статыстыцы. У трэцім квартале года сярэдні месячны выдатак малазабяспечанай асобы не дацягваў да 250 рублёў, што ніжэй за афіцыйны пражытковы мінімум. Сярэднія выдаткі ў 10% менш забяспечаных склалі 326 рублёў. 711 рублёў магла патраціць асоба з сям'і з адным дзіцём. На лета ж Міжнародны валютны фонд і Сусветны банк прагназуюць падзенне беларускай эканомікі. Юлія Цельпук, Белсат. Пакуль гэта ўсе навіны, але праз момант вас чакае размова дня Віталія Цыганкова. Тэма, чаму еўразвяз і ЗША так доўга запрагалі коней эканамічных санкцыяў і які эфект цяпер выключуць гэтыя абмежаванні. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Да заўтра.